У Беларусі збіраюцца разбудоўваць астравецкую АЭС. Злачынцаў на лаву падсудных у Гаагу акупанты вывезлі ў Расію і Беларусь каля 20 тысяч украінскіх дзяцей. Цяпер іх шукае Еўрапол. І Вялікдзень мёртвых у Беларусі радаўніца. Аўторак, 21 красавіка, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я Валер Руселік. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Не ў Беларусі, як хацеў Лукашенка, а ва Узбекістане. Росатом пабудуе атамную электрастанцыю. Дарэчы, больш дарагую, чым беларуская. Бюджэт ацэнены ў 15 мільярдаў долараў США. Але і беларускім ядравым лабістам дадуць такі адкусіць ад расійскага пірага. У Астраўцы ўзвядуць трэці рэактар. Здзеклівая навіна для праціўнікаў атаму напярэдадні 40-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС. У матэрыяле Юліі Цяльпук. Росатам раздаў ядравыя абяцанні Менску і Ташкенту. Будаўніцтва першай АЭС ва Узбекістане мае прынесці расійскай прамысловасці замовы амаль на 25 мільярдаў долараў. У Беларусі пабудуюць трэці энергаблок на тэрыторыі дзейнай АЭС. Прынамсі, часткова на грошы, нібыта ашчаджаныя пры будаўніцтве першай АЭС. Мы сэкономили прилично средств. Мы можем целый энергоблок за эти сэкономленные средства первого кредита построить. Першапачаткова Лукашенко хацеў асобную станцыю на ўсходзе краіны, каб экспартаваць электрычнасць у Расію. Разлічваў на фінансаванне Москвы. Атамныя амбіцыі цягам года зменшыліся. Скорее всего, все равно будет вопрос о том, чтобы Россия давала опять кредит. Может быть, просто часть из этого будет зачтено и так далее. Поэтому вопросов по-прежнему много. Я так понимаю, что с технической точки зрения построить третий блок на существующей станции гораздо проще и дешевле, чем строить это на новой площадке, изучать ее, исследовать, проектировать и так далее. Хутчэй і танней, але ці мэтазгодна. Паводле экспертаў ініцыятывы Беларуская энергетычная агенцыя, электрычнасць пасля запуску трэцяга энергаблоку можа патаннець пры двух умовах. Калі чыноўнікі давядуць узровень спажывання энергіі да максімуму і калі Расія, што пакуль не прадбачыцца, павысіць цану на газ прынамсі на траціну. Сярод актуальных рызык для мірнага атому на заходняй мяжы Беларусі імаверная вайна з краінамі НАТО, якою Лукашенко шматкроць палохаў насельніцтва. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Гэтак праз вайну ва ўкраіне мірны атам становіцца небяспечным закладнікам спецыяльнага ці то выпадковага пападання. Летась у лютым расійскі шахет-136 нанёс удар па вонкавым саркафагу 4-га энергаблоку Чарнобыльскай АЭС. Пашчасціла, што не прабіў саркафаг унутраны. Островецкая АЭС в Беларуси, любая военная активность вокруг, это несет серьезные риски, вплоть до, в самом худшем сценарии, это может быть что-то похожее на Чернобыль. Если стекутся обстоятельства так, что будет атакован прямо этот объект, я подчеркну, что все эти системы рассчитаны не на противостояние в условиях военной агрессии. Они не рассчитаны на Это не военный бункер. Мы знаем, что даже военные бункеры пробиваются, есть оружие против этого. Апроч пашырэння на траціну атамнай электрастанцыі да 40-й гадавіны трагедыі на ЧАЭС, у ваенны час беларускія чыноўнікі вырашылі прывабліваць больш турыстаў у палескі радыяцыйна-экалагічны запаведнік. Там паўстане назіральная вышка з відам на саркафаг. Юлія Цяльпук, Белсат. У новым апублікаваным усесветным рэйтынгу моцы пашпартоў, які збірае кампанія Visa Guide, беларускі дакумент заняў 110-ю пазіцыю са 199. Летась пашпарт нашай краіны быў на 111-м радку. Паводле звестак, за сакавік ачоліў рэйтынг моцы пашпартоў Сінгапур. Другое месца заняла Францыя, а трэцяе – Фінляндыя. Апошні ў спісе – Афганістан. Пры складанні рэйтынгу ўлічваюцца не толькі колькасць краінаў, у якія без візы можа паехаць уладальнік пэўнага пашпарта, але і магчымасць атрымаць электронную візу альбо візу па прыбыцці. Дэпартамент дзяржбяспекі Літвы папярэдзіў пра рызыкі дыялогу Вільні з афіцыйным Менскам. Разам з тым, Літва заклікае іншыя краіны Еўразвязу да адказных захадаў в адказ на прызнанне Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту экстрэмісцкай арганізацыі ў Беларусі. Пра гэта перад сустрэчай міністраў замежных справаў краіны ЕЗ, якая прайшла ў Люксембурзе, заявіў кіраўнік літоўскага вонкава-палітычнага ведамства Кястудзіс Будрыс.
Падрабязнасцяў палітык пакуль што не агучыў, аднак медыі са спасылку на МЗС Літвы патлумачылі, што размова пра ўвядзенне санкцыяў супраць службовых асобаў Беларусі, датычных да прызнання іх у экстрэмісцкай арганізацыі, а таксама ўзмацнення падтрымання універсітэту. Рашэнне адносна ЕГУ Верховны суд Беларусі прыняў 14 красавіка на падставе заявы Генеральнай пракуратуры, якая абвінаваціла універсітэт у дэстабілізацыі сітуацыі ў краіне і у нібыта супрацы з радыкальнымі структурамі. Еўрапол шукае ўкраінскіх дзяцей, выкрадзеных акупантамі. Падчас двухдзённай міжнароднай аперацыі ўдалося выявіць асобы 45 непаўнагадовых, якіх расейцы вывезлі з акупаваных тэрыторый Украіны ў Расію і ў Беларусь. Паводле ведомства, гэта адзін з найбольш маштабных лічбавых пошукаў у межах расследавання расійскіх ваенных злачынстваў, падрабязней Уладзіслаў Корсак. У аперацыі, якую каардынаваў Еўрапол, бралі ўдзел следчыя з 18 краінаў. Эксперты выкарыстоўвалі тэхналогіі распазнавання твараў і адкрытыя звесткі, фота ў сацыяльных сетках, публікацыі сапраўдных бацькоў вывезеных дзяцей. Удалося не толькі ідэнтыфікаваць дзетак, але і часткова аднавіць маршруты іхнага вывазу, ды расійскія вайсковыя часткі, у тым ліку цывільных асобаў, задзеяных у гэтых працэсах. Інфармацыю перадалі ўкраінскім уладам. Яна мусіць дапамагчы ўстанавіць дакладнае месца перабывання дзяцей. Той факт, што ў гэтай спецаперацыі «Асінг Хакатона» прымалі ўдзел і прадстаўнікі міжнароднага крымінальнага суда, азначае, што ўсе гэтыя матэрыялы таксама будуць аналізавацца ў рамках афіцыйнага крымінальнага расследавання па факту незаконнага вывазу ўкраінскіх дзяцей. Паводле ацэнак Еўраполу, агулам акупанты вывезлі з украінскіх тэрыторый больш за 19 тысяч дзяцей у Расію і Беларусь. Частку з іх усынавілі, іншых утрымліваюць у так званых лагерах перавыхавання ці псіхіятрычных лякарнях. З улікам гэтых фактаў яшчэ ў 2023 годзе суд у Гаазе выдаў ордары на арышт Уладзіміра Пуціна і расійскай упаўнаважанай у справе правоў дзіцяці Марыі Львовай-Бяловай. Прымусовае перасяленне дзяцей паводле міжнароднага права кваліфікуецца як военное злочинство. Мне пригрозили, говорят, мы вывезем тебя в посадку и просто, мягко сказать, дадим тебе хороших люлей. Ну, они притянули наручники до той степени, что у меня очень сильно опухли запястья. Прижали мое плечо прикладом автомата к земле, чтобы я уж точно не встал. На гэтым фоне важным выглядае сігнал з Вугоршчыны. Новы ўрад гэтай краіны мае намер прыпыніць ініцыятыву Віктара Орбана наконт выхаду краіны з міжнароднага крымінальнага суда. Пра гэта заявіў Петер Мадзяр, лідар партыі ТЫСА, што нядаўна перамагла ў парламенцкіх выбарах. Днямі Павел Латушка, старшыня народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якое таксама планамерна займаецца праблематыкаю дэпартаваных з Украіны дзяцей і ўдзелу ў гэтым рэжыму Лукашэнкі, якраз заклікаў Мадзяра адмяніць выхад Вугоршчыны з Гаагскага суда. Гэта вельмі важна ведаць і прадстаўнікам рэжыму Лукашэнкі, бо Беларусь таксама з'яўляецца членам шэрагу міжнародных канвенцый і дакументаў, якія прадугледжваюць адказнасць рэжыму. І калі рэжым прыме рашэнне аб пільным выхадзе з гэтых дакументаў, у нас яшчэ будзе час таксама выкарыстаць тыя працэдуры, якія закладзены ў гэтых міжнародных канвенцыях, дзеля таго, каб рэжым не змог пазбегнуць адказнасці за злачынствы. Пакуль Украіне ўдалося вярнуць з дэпартацыі крыху больш за 2000 сваіх дзяцей. Вяртанні адбываюцца паступова і невялікімі групамі, напрыклад, 5-7 асобаў за раз. Пасярэднікамі ў гэтым нярэдка выступаюць трэція краіны, напрыклад, Катар і Ватыкан ці міжнародныя дабрачынныя арганізацыі. Владзіслаў Корсак, Белсат. Новыя дэталі ў справе зніклай былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Высветлілася, што ўвесну год таму яна мусіла прайсці правяранне на дэтэктары хлусні ва ўкраіне. Пра гэта падчас перадвыбарчых дэбатаў кандыдатаў у КР заявіў Дзмітрый Шчыгельскі. Паводле Шчыгельска, пры ягоным удзеле Мельнікаву фактычна вымусілі пагадзіцца на паліграф. Ён упэўнены, менавіта гэтая умова сталася штуршком для ўцёкаў экс-спікеркі. І Шчыгельскі заявіў, што гатовы пацвердзіць свае словы ў судзе.
Свет на парозе новой эры беззакония, где правы человека под глобальную погрозу, подкрэслівае міжнародная арганізацыя Amnesty International у сваім штогадовым дакладзе. Асобная старонка ў дакуменце прысвечаная Беларусі. У дакладзе Беларусь называюць зоною поўнага страху. Праваабаронцы падкрэсліваюць, пасля вызвалення часткі палітвязняў рэпрэсіі не спыніліся. У спісы гэтак званых экстрэмістаў улады дадаюць сотні імёнаў штомесяц, а ўсялякія незалежныя арганізацыі ці рэлігійныя суполкі фактычна апынуліся па-за законам. Асаблівую ўвагу Amnesty International звярнуў на жахлівыя ўмовы ў беларускіх калоніях, ізаляцыя, катаванні і пазбаўленне медычнай дапамогі. Кампанія трэнера Лукашэнкі па тэнісе атрымала зямлю пад забудову ў цэнтры Менску без аніякай канкурэнцыі. Новае расследаванне беларускага расследавальніцкага цэнтру паказвае, як праз асабістае распараджэнне дыктатара яшчэ ў 2020-м участак на праспекце Пераможцаў перадалі ў арэнду за цану ў сотні разоў ніжэйшую за кадастравую. За права арэнды 2,5 гектараў зямлі насупраць палацу незалежнасці кампанія Bell Global Garant заплаціла каля $30 000. У абмен на гэта інвестар узяў сацыяльную нагрузку – пабудаваць тэнісныя корты і гатэль для дзяржаўнага цэнтру. Аднак паводле расследавальнікаў апошніх, хутчэй за ўсё, гэтак і не быў уведзены ў эксплуатацыю. Гатовы бізнес-цэнтр на Пераможцаў кампанія Цяцерына ўжо спрабавала прадаць у 2024 годзе амаль за $70 мільёнаў США. Новыя прычыны адмовіць у асабістым прыёме і пакідаць звароты грамадзянаў без разгляду могуць з'явіцца ў чыноўнікаў. Адпаведныя прапановы ўлады хочуць унесці ў закон аб зваротах грамадзянаў і юрыдычных асобаў. Падрабязней Аліна Скрабунова. Чыноўнікі хочуць адмаўляць грамадзянам і юрыдычным асобам у асабістым прыёме з некалькіх прычынаў. Па-першае, калі заяўнік дапускае ўжывання нецэнзурных або зняважлівых выразаў. А па-другое, калі маюцца падставы меркаваць, што мэта звароту – дыскрэдытацыя Беларусі або дзяржаўных органаў. У гэтым кантэксце мэта відавочна палітычная, бо няма зразумелага юрыдычнага абмежавання, што азначае мэта дыскрэдытаваць Рэспубліку Беларусь. Што гэта значыць? Хто будзе прымаць рашэнне, ці з'яўляецца мэтай дыскрэдытаваць гэты зварот, ці не з'яўляецца. Такім чынам, пры вялікім жаданні можна кожны зварот завярнуць і казаць, што гэта дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь. Не адказваць на пісьмовыя звароты згодна з новым законапраектам чыноўнікі змогуць пры наяўнасці судовага рашэння ў пастаўленым пытанні, але толькі ў выпадку, калі пройдзеныя ўсе магчымыя апеляцыйныя інстанцыі і рашэнне ўступіла ў законную моц. Вось гэта лагічная, нармальная прапанова. Я нават калі працаваў, памятаю, што былі такія сітуацыі, калі суд вырашыў, але зноў звярталіся да нас і проста прыходзілася пісаць адпіскі, што, слухайце, суд вырашыў, мы не можам ўплываць на рашэнне суда. Але, дарэчы, гэта таксама ж сведчыць пра тое, што ў дзяржаве, на жаль, ёсць разуменне, што выканаўчая ўлада, яна кантралюе суды. Разам з тым, законапраект прапануе яшчэ адну змену – пашырэнне кола суб'ектаў, якія змогуць разглядаць электронныя звароты. Адпаведны законапраект плануюць унесці на разгляд у Палату прадстаўнікоў сёлета ў снежні. Аліна Скрабунова, Белсат. Сёння радаўніца, дзень, калі беларусы наведваюць магілы продкаў. Міліцыя і аўтаінспекцыя сёлета працавалі ва ўзмоцненым рэжыме, узяўшы пад асаблівы кантроль храмы і могілкі, а таксама арганізаваўшы часовыя паркінгі і змяніўшы арганізацыю руху. Адзначаюць радаўніцу на 9-й дзень пасля праваслаўнага Вялікадня. Традыцыі правядзення розніца ў розных рэгіёнах, але ёсць і агульныя. Тэму працягне Ірына Драфейчук. На радаўніцу да абеду пашуць, па абедзе плачуць, а ўвечары скачуць. Гэтак беларуская прыказка апісвае традыцыйны вясновы дзень памінання продкаў. Радаўніцу называюць таксама Вялікаднем мёртвых. Жывыя ідуць на могілкі, каб апавесці памерлым пра ўваскрашэнне Хрыста. Гэта мы нашым памерлым, нашым сваякам, бацькам, дзядам
абвяшчаем Хрыста ўваскрослага, спадзяёмся, што яны ўваскроснуць таксама, як бы, што яны жывыя, бо у Бога все жывыя. Адведванне магілаў родных агульнае для розных рэгіёнаў Беларусі. Памінаюць блізкіх таксама ў царкве, дзе пасля велікоднага перапынку пачынаюць ладзіцца памінальныя набажэнствы. Адрозніваюцца ж традыцыі пачастункаў. Дзесьці на могілках пакідаюць яйка ці цукеркі, а дзесьці побач з магіламі прынята накрываць стол. Радаўніцу адзначаюць праваслаўныя і грэка-каталікі, але ёсць падобная традыцыя ў некаторых каталікоў. На Нараўляншчыне каталіцкія вернікі працэсіяй са святаром наведваюць могілкі ў нядзелю пасля Вялікадня. Ладзяць беларусы памінальнае свята і за межамі краіны. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Віленская праваслаўная грамада Канстантинопольскага патрыярхату асвяціла беларускія пахаванні на праваслаўных свята-ефрасінівскіх могілках у Вільні. Тут больше 50 пахаванняў беларусаў міжваеннага часу, і вот праз гэта наведванне мы адчуем такую пераемнасць традыцыі беларускай справы і лічым гэта нашым святым абавязкам наведваць нашых суайчыннікаў, спачылых, хто зрабіў свой немалы ўнёсак у беларускую справу. Гэта добрае выйсце для тых, хто не можа паехаць у Беларусь на могілкі да родных, кажа святар. Роднымі тады становяцца усе твае суайчыннікі, і гэта як бы ты прыходзіш да іншых, але вот праз гэтае служэнне іншым ты нібыта і сваім таксама аддаеш павагу і гонар і ушанаванне. Што ж да магілаў у Беларусі, то некаторыя фірмы прапаноўваюць паслугі прыбірання або нават запальвання лампадак у пэўны дзень. Што праўда, расплаціцца за такую паслугу можна толькі з беларускага рахунку. Ірына Дарафейчук, Белсад. Холодныя, нават марозныя ночы ў Беларусі. На Палесе ўначы было нават халадней за -4. Сіноптыкі прагназуюць замаразкі да -5, да таго ж чакаецца пагаршэнне надвор'я наступнымі днямі. Ужо ў чацвер, 23 красавіка, ў Беларусь прыйдзе так званы нейральны цыклон. Атмасферныя віхры з поўначы прынясуць у краіну моцны вецер з парывамі да 15-20 метраў за секунду і ападкі з ледзяною крупкаю. А таму не хавайце далёка ў шафы зімовую вопратку. Ну, а в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belсад.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсад, гаспадарыць у якой сёння будзе Алесь Залеўскі. Вітаю, шановное гаспадарства. Сёння ў студыі Белсад пра ціск на Менск і будучыню дзяржаўнай сістэмы кіравання Беларусі. Еўразвяз не збіраецца змякчаць санкцыі, а Літва ўжо заклікала да новых мер пасля гісторыі з ЕГУ. Ці гатовы Брусэль узмацніць ціск і што гэта значыць для магчымых дамоўленасцяў з Захадам? І другая тэма унутры краіны. Лукашенка фактычна ставіць пад сумнеў шматпартыйнасць і выбары. Ці рыхтуюць Беларусь да новай, а дакладней старой савецкай мадэлі кіравання. Абмяркуем з эксперткай у галіне дзяржаўнага кіравання Палінай Прысмаковай. Ужо праз некалькі хвілінаў у студыі Белсад запрашаем гаспадарства. Ну і таксама задамо экспертцы пытанне, якое адрасуем і вам у нашай апытанцы. Ты чуў? Некі жарт? Які жарт? Некаторыя нас з табой называюць самымі балбатлівымі вядоцамі Белсату. Ну, давай вось абвергнем гэта. Перабольшваць. Гаспадарства, добра. А пытанне для вас сёння падрыхтавалі. Не здзіўляйцеся тэме. Тэма будзе гучаць і ў часе адной з нашых размоваў. Якая дзяржаўная сістэма пасуе Беларусі? Ёсць некалькі варыянтаў адказу. Калі пасуе, нейкі з іх галасуйце. Манархія, прэзідэнцкая рэспубліка, парламенцкая рэспубліка. Якая заўгодна, абы каб без Лукашэнкі. Калі гэта не хапае, то пішыце ў вашых каментарах. Будзе час, абавязкова зазірнем і, можа, нават агучым вашы каментары. Так, і Паліна Прысмакова з'явіцца ў гэтай студыі, каб нам растлумачыць, што найбольш пасуе Беларусі, улічваючы увесь наш бэкграунд гістарычны, а пакуль да іншай тэмы, і не менш цікавай, і таксама не менш
не менш топавай эксперткай у нашых гасцях. Еўразвяз не збіраецца змякчаць санкцыйную палітыку ў дачыненні Менску. Пра гэта на палях сесіі парэ ў Страсбуры, паводле пераказу Паўла Латушкі, заявіў спецпрадстаўнік ЕЗ у справе санкцыяў Дэвід О'Саліван. Ну і на гэтым тле Літва ўжо сёння заклікала партнёраў у Еўразвязе адказаць на абвяшчэнне ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыі і абмеркаваць новыя захады супраць Менску. У ЕЗ падкрэсліваюць, што абмежаванні супраць Беларусі і надалей будуць звязаныя з санкцыямі супраць Расіі. Гэта адбываецца на фоне таго, што ЗША пайшлі на частковае паслабленне. І Еўразвязе гэта ўспрымаюць як рызыку для агульнага санкцыйнага рэжыму. Паралельна Літва спрабуе ўзмацніць ціск. Пасля прызнання ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй Вільня заклікае да скаардынаваных адказных мер на ўзроўні ЕЗ, уключна з санкцыямі супраць адказных чыноўнікаў. Ну і пры гэтым афіцыйная Вільня пакідае канал дыялогу з Менскам, але толькі на ніжэйшым узроўні і без змены агульнай палітыкі. І гэта ключавая развілка для Беларусі ў гісторыі вялікай угоды з ЗША. Без крокаў насустрач з боку Менску гаварыць пра нармалізацыю дачыненняў, а тым больш транзіту гнаенняў праз Літву пакуль што не выпадае. А ці нагу будзе той момант, калі бакі все-таки дамовяцца, так, Менск і Вільня? Запытаемся мы ў нашай эксперткі Аліна Харысава, паліталагіня, а таксама прадстаўніца аналітычнага аддзела офісу Святланы Ціхановскай. Вечар добры вам. Прывітанне. Вечар. Ну, мы адразу тады ад самага быка за рага пачнем. Якія шансы, што Брюссель пойдзе насустрач Вільні у яе вось гэтых намерах узмацніць ціск на Менск, новыя санкцыі прыняць, на вашу думку? Я тут просто подчеркну, что я послушала вводную часть, и вы отсылали к парламентской ассамблее Совета Европы. Все-таки Совет Европы и институции Европейского Союза – это две разные, отдельные, совершенно по-разному функционирующие институции, но, тем не менее, связь есть, и многие члены Европейского Союза входят в Совет Европы. Есть очень большой шанс, потому что, если посмотреть на то, как работают процессы в Европейском Союзе, скорее всего, это будут приниматься резолюции Европейским парламентом, которые потом будет утверждать Европейская комиссия. И обычно все документы, все резолюции, все заявления, которые делаются в сторону авторитарных режимов, они проходят достаточно легко и достаточно гладко. То есть, конечно, там есть условно друзья там, и России, и Беларуси в Европейском парламенте, но их там немало. Поэтому такие резолюции, они достаточно легко проходят, поэтому была бы инициатива, а скорее всего, если уже инициатива есть, то пройдут какие-то такие инициативы по наложению больших санкций. Ну, але разам з тым, калі такая ініцыятыва пройдзе Вільні, это зноў такі, ну, будзе аплевуха трошкі для Менску, ну і такі не самы сяброўскі крок з боку Вільні датычна Менску, а акурат Менску залежыць, павінна, па ідэі, залежыць на добрых дачыненнях з Літвой для таго, каб эта вялікая ўгода все-таки спрацавала. Мы бачылі ў апошнім інтэрв'ю Лукашэнка, як ён марыць, наколькі для яго это важная, амбітная задача заключыць эту ўгоду, сустрэцца з гэтым Дональдам Трампам. То бок, як это, на вашу думку, як это вяжецца з усёй гэтай ідэі дыалогу? І ці такім чынам фактычна Літва і Еўразвяз не сарвуць гэты дыалог паміж ЗША і Беларусю? По сути, частью вот этой большой сделки, которую предлагает Дональд Трамп Лукашенке, являлся просто диалог с Литвой. Диалог с Литвой, он ведется. Диалог с Литвой ведется как на низовом уровне, так и есть заявление о том, что он может выходить на более высокий уровень, но Литва заявляет, что она не меняет таким образом свою политику в сторону Беларуси. То есть диалог, он нужен в первую очередь Литве по заявлениям литовской стороны, для того, чтобы урегулировать ситуацию на границе, урегулировать ситуацию с провокациями с белорусской стороны. То есть Литва в этом случае, она заботится о своей безопасности. И таким образом Брюссель, он будет только поддерживать решение Литвы, решение Вильнюса, потому что это все касается границы Европейского Союза. Брюссель пойдет навстречу Вильне. Таким образом, Вильня не сорвет большую сделку, просто потому что там не было ничего в этой большой сделке про именно включение там, Белоруссии в какие-то европейские процессы и так далее. Там был просто диалог. Диалог, он налаживается.
Ну а як же транзит калія? Ну там гэта ж была ўмова, што Літва дапускае тады да Клайпеды транзит беларускіх угнаенняў, так, як мінімум. І нават літоўскія бізнесоўцы выступалі за такое рашэнне. Так, это тоже обсуждалось. Это может повлиять на эту большую сделку, но у Америки в том числе есть другие рычаги давления там, на белорусский режим и так далее, и на Литву в том числе. То есть я думаю, что это может... Это, конечно, очень тяжелый процесс будет, но я думаю, что вполне себе возможно и введение новых каких-то персональных санкций, и продолжение вот этого пути по этой большой сделке. То есть, конечно, сейчас может идти какое-то накаление в медийной сфере, когда белорусский режим будет запускать больше пропаганды, направленной на Литву, на Европейский Союз, и точно так же это может в обратную сторону работать. Но в сегодняшних условиях вполне себе возможно, что эти санкции, это наложение санкций, оно просто перейдет на более персональный уровень, на такой точечный уровень новых санкций. При этом продвижение по этой большой сделке, оно будет идти дальше. Потому что все-таки США имеют рычаги давления не только на Лукашенко, они имеют рычаги давления и на Литву, и имеют что предложить Литве в том числе. Аліна, з дазволу Олеся, я вмешаюся на хвилиночку в ваш диалог. Хотел все-таки удокладнить, потому что вот я так сбоку вас слухаю. Мне здаецца, вы адначасова говорите про два розныя процессы. З одного боку, это усе гэтыя агульныя рэзалюцыі, глыбокая занепакоенасць, а з іншага боку, конкретныя двухбаковыя захады, рашэнні. І у такой ситуации хотел удакладніць, наколькі ввогуле гэтыя рэзалюцыі, гэтая глыбокая занепакоенасць у маштабе еўразвязу, гэта яшчэ мае нейкую вагу сёння. Хаця б такую, не ведаю, хаця б на словах, сімвалічную, як гэта было раней. И это уже давно превратилось в мем. Это уже всем понятно, что вот эта глубокая обеспокоенность, она давно превратилась в мем, и люди просто не воспринимают это серьезно. Но для нас это скорее значит просто придерживание вот этой стратегии давления. То есть это то, о чем говорил, например, офис Светланы Тихановской, что Америка должна занимать вот эту позицию по гуманитарному треку, вызволять людей, а Брюссель, Европейский Союз должен продолжать свою стратегию по давлению на режим. То есть санкции не должны сниматься и т.д. и т.п. И эти резолюции, они скорее просто фиксируют эту позицию Брюсселя. То есть это особо ничего не меняет, но закрепляет статус-кво на сегодняшний день. То бок, Аліна, я правильно зразумеў, што якраз Брюссель і адкрыта кажа пра тое, што акцыйнае паслабленне з США аслабляе іх палітыку, санкцыйную, так, датычна Беларусі, бо там і гэта не толькі на сімвалічным узроўні, але і на канкрэтным яны апасаюцца, што гэта будзе выкарыстана таксама Расіяй, так, гэтае аслабленне санкцый супраць тых жа беларускіх банкаў. Ці гэта таксама значыць, што сделка паміж Трампам і паміж США і Беларусю можа быць заключана, нягледзячы на все эти резолюции Евразвязу, нягледзячы на позицию Литвы датычна того ж самого диалога, так, с Беларусью, и Брюсселя, уласна. Вы это допускаете, что вот оно будет заключено, нягледзячы на всю эту позицию? Так вынікае з ваших словов. Потому что приоритеты в этой большой сделке, они могут быть разные. Я думаю, что Лукашенко очень высоко ставит в тех предложениях, в тех вещах, которые может предложить США, это встреча с Дональдом Трампом. Он на очень высокую позицию это ставит. И то есть, несмотря на то, что будет до этого в этом списке достигнуто, что будет достигнуто, что нет, на что пойдут там европейские, например, власти, но что нет, где их решение в том числе должно учитываться по каким-то пунктам, для него вот вершина этого всего идет именно контакт с США на самом высшем уровне, потому что для него это будет такой, условно, выход на новый уровень за все эти года, потому что его очень долго считали там нелегитимным, он был нерукопожатным, а тут вот если Дональд Трамп выйдет и с ним встретится и наговорит ему кучу приятных слов публично, то это будет для него очень хорошей кампанией как на внутреннюю белорусскую аудиторию, так и на внешнюю, на международную, и это может, я в том числе
как бы считаю, что это является стратегией по выходу и на других президентов, на другие площадки международные. То есть если он покажет, что он рукопожатный на этом уровне, скорее всего, это может повлечь за собой рукопожатность и на других уровнях. Но как США, так и Европейский Союз, они в этом аспекте, в этой ситуации, они все равно рассматривают Беларусь в региональной ситуации, в региональном контексте. В регионе у нас происходит война. Украину поддерживает как и США, пускай там ограниченно и косвенно, с большего сейчас, так и Европейский Союз очень сильно. И одна, и другая сторона абсолютно не заинтересованы, чтобы Беларусь стала таким серым полем для России, для обхода санкций. Поэтому это все будет рассматриваться, любые большие сделки, они в том числе еще будут рассматриваться с точки зрения вот этой контекста регионального. Может ли Беларусь помогать в военном контексте России? И сейчас, в последние дни, я думаю, вы видели, очень сильно завирусилась информация, там, как Украина трубила о том, что с Беларуси Беларусь скоро вот начнет военные действия. Так. И вот как раз такую большую сделку, вот этот big deal, может сорвать там не Европа, не США, а скорее режим, если он начнет какие-то действия, которые будут противоречить договоренностям, потому что иначе просто обвинят американскую сторону, в чем она тоже не заинтересована. Просто скажут, что вот, это Дональд Трамп, это посланники Трампа сделали возможным такую ситуацию, когда Беларусь стала тоже полноценным участником войны. Аліна, ну пры гэтым эканамісты многія гавораць пра тое, што насамрэч вось уся гэта big deal Трампа і Лукашэнкі, ну она на словах вось большая, вот такая big deal, а насамрэч куды больш важная для Лукашэнкі якраз еўрапейскія санкцыі, каб яны былі знятыя, і таму вось мы і размаўляем сёння пра Літву і так далей. І ў такой сітуацыі як вызначыць, у чыёй сферы ўплыву Беларусь, ну за выняткам Расіі, там усё зразумела, Беларусь знаходзіцца сёння больш, альбо гэта ЗША, ну бо Дональд Трамп наўпрост камунікуе з Лукашэнкам і гаворыць пра супольныя нейкія целарухі эканамічна-калійныя, альбо ўсё-таки еўразвяз, который хоць і не кантактуе з Лукашэнкам, але куды мацней яго трымае за горла якраз сваімі санкцыямі. Як нам вызначыць ступень уплыву? Это абсолютно разные две степени уплыву, и я согласна, конечно, с экономистами, если я правильно поняла вашу цитату, что Европейский Союз, санкции Европейского Союза, они гораздо более важные, более уплывовые на белорусский режим, но так как уже такое количество времени. Лукашенко был не рукопожатный, и были санкции введены. Лукашенко считался просто как вот где-то рядом стоящий с Путиным человечек. Он сейчас просто ищет, вот режим этот, он ищет хоть какие щели. И когда они нащупали, что есть какая-то возможность проскочить, заполучить какой-то контакт с американской стороной, они начали его максимально использовать и абьюзить. И посредством этого контакта, как я уже говорила, я считаю, что у них такая долгосрочная стратегия посредством этого контакта выходить и на новые контакты с Европейским Союзом. То есть, конечно, Европейский Союз был бы более такой желанной целью для переговоров, желанной целью для того, чтобы смягчить какие-то ограничения со стороны Европейского Союза. Но так как Европейский Союз ни в какую не поддавался, потому что в Европейском Союзе гораздо тяжелее идут бюрократические процессы, потому что огромное количество стран должно найти какой-то консенсус. Это раз. Два, потому что демократические силы, они все-таки находятся в Европейском Союзе, и Беларусь находится по соседству с Европейским Союзом, то есть все это воспринималось как более такая персональная, более близкая проблема, нежели для американской стороны. Поэтому Европа не была готова идти на этот контакт. А Америка пошла на этот контакт. Поэтому это просто попытка найти хоть какую-то щель со стороны режима, чтобы выйти вот в это поле, которое игнорировало этот режим несколько лет.
Аліна, у нас літаральна 2 хвілінкі застаецца нашай размовы, але вось тут важнае пытанне, на мою думку, здымае Вожык Патрыёт у чаце трансляцыі. Ён пытаецца, чаму ўсе так в прынцыпе хвалююцца за тое, ці атрымаецца у Александра Лукашенка заключыць гэты big deal. То вось пытанне да вас, чаму гэта можа быць важна для дэмакратычных сілаў, для інтарэсаў нацыянальных Беларусі і беларусаў, в прынцыпе, big deal? Толькі таму, што выйдуць палітвязні на волю, ці мы будзем мець магчымасць, акно магчымасцяў для нечага большага? Тут есть так много аспектов, я не уверена, что нам 2 минуты Ну, то хватит, давайте но... коротко, так. Конечно, да, в первую очередь это то, что могут выйти люди. И это радость будет для всех. И даже сторонники режима того же, они поддерживают выход политзаключенных. И это раз. А 2 – это то, что я думаю, что у демократической супольности есть достаточно большой страх того, что все вернется к тому статусу, как это было уже после прошлых протестов и после больших кризисов таких политических в Беларуси. То есть нам нужно сейчас держать руку на пульсе, чтобы и как бы дать режиму какую-то вот эту там конфетку, поблажку, чтобы Запад дал вот эту какую-то поблажку, чтобы люди вышли, но при этом, чтобы Запад не принял этот режим как, ну, я не знаю, как просто кого-то рядом стоящего с этими репрессиями на самом деле, ну, чтобы у него не было возможности заставить всех забыть о тех преступлениях против человечности, которые были сделаны этим режимом. Поэтому сейчас нам вот нужно держать эту руку на пульсе и контактировать с международной супольностью, показывая им, до какой степени вообще можно идти на контакты с этим режимом. И почему нельзя его принимать снова в свои ряды. Ну, нетривиальная задачка, Алина. И морку дать. И отказность за репрессии, как еще понесли. Сейчас вот, например, тоже в контексте выборов в Координационный совет я просто упомяну, что многие считают, что это очень бессенсовная вообще вещь. Хутко только. Одна из самых главных вещей – это то, что Координационный совет и в целом демократические европейских институциях. Они пришли после 2020 года и заняли стульчики и сказали, сейчас мы тут сидим, сейчас мы представляем народ, и вот этот режим, он больше не имеет права представлять его. До этого всегда у режима получалось доказать европейской супольности, что они все еще могут сидеть на этих стульях и представлять белорусский народ. А сейчас у него это не получается. И нам нужно за собой закрепить вот это вот место. То есть не дать режиму снова прийти и забрать у нас, у белорусов, которые выехали и начали рассказывать о том, что действительно происходит в Беларуси, нельзя забрать вот эту возможность у нас. Вот. Дякую, Аліна. Зразумелі. Аліна Харысава, паліталагіня, аналітычны аддзел офіса Святланы Ціхановскай, была з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнюю ініцыятыву Літвы па працягу ціску, санкцыйнаму ціску на Менск, а таксама перспектыву заключэння вялікай угоды. Ну а цяпер пераходзім да нашай традыцыйнай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім супольна з выданнем БГ Медыа. Пачынаем ад поўначы Беларусі. На Віцебшчыне напярэдадні радаўніцы ўзнікла праблема, якая выклікала абурэнне ў мясцовых жыхароў. Ну і там людзі скардзяцца, што дабрацца да могілак робіцца ўсё цяжэй, а ў некаторых вёсках амаль немагчыма. Разбітыя дарогі, пераараныя палі і адсутнасць пад'ездаў – усё гэта ператварае дзень памяці ў сапраўднае выпрабаванне. Пра адну з такіх сітуацый паведамляюць жыхары вёскі Раніна Віцебскага раёну. Тэхніка сельгаспрадпрыемства пашкодзіла дарогу да могілак. Людзі расказваюць, што падчас апошніх пахаванняў даводзілася наймаць прыватную тэхніку, каб проста дабрацца да месца. Ну і гэта не адзінкавы выпадак. У каментарах жыхары называюць яшчэ дзясяткі вёсак, дзе дарогі да могілак або разбітыя, або зусім адсутнічаюць. Людзі скардзяцца, што даводзіцца ісці пешшу праз палі, несці інвентар, а прывезці помнікі і зусім няма як. Ну і блізкая таксама побытавая праблема – ранішняя кава проста з-пад крану. У аграгарадку Альшанка Чашніцкага раёну, што таксама на Віцебшчыне, вада змяніла колер і якасць. А людзі скардзяцца, што праблема доўжыцца ўжо не першы дзень. Відэа з Альшанкі хутка разышлося ў садсетках. Заместа празрыстай вады карычневая вадкасць, якую мясцовая жыхарка іранічна назвала кавай. Людзі кажуць, праблема не адзінкавая.
У некаторых дамах вады няма зусім, у іншых яна непрыдатная ні для піцця, ні для побытавых патрэбаў. Падобныя скаргі паступаюць і з іншых гарадоў вобласці. Пры гэтым у вадаканале тлумачаць, асноўная прычына – зношаныя сеткі і высокая канцэнтрацыя жалеза ў вадзе. Аднак запэўнілі, што плануюць змяніць старыя трубы на новыя і цалкам рэканструяваць вадазабор. Ты ведаеш, мне адразу падумалася пра Макбай, калі яны там выбіралі альтэрнатыву амерыкана. Вось Учачніцкі раён. Вот такая вот кава. Наша кава. Іншым раён. Цэнтральная Беларусь, у Суцкім раёне мясцовыя жыхары сутыкнуліся з незвычайнай і трывожнай сітуацыяй. Казуля, якую заўважылі ў полі, не баялася людзей і паводзілася неадэкватна. Жывёліна стаяла на адным месцы, не ўцякала і выглядала затарможанай. Праз некаторы час яе стан толькі пагоршыўся, казуля пачала нервова рухацца, падаць і дрыжаць. Спецыялісты мяркуюць, што гэта можа быць як атручэнне, так і сімптомы шаленства, небяспечнай хваробы, што перадаецца і чалавеку. У каментарах людзі папярэджваюць, дзікая жывёліна, якая не баіцца чалавека, гэта ўжо сігнал трывогі. Пры гэтым Міністэрства прыроды і мясцовыя службы, кажуць відавочцы, не адрэагавалі. Эксперты нагадваюць, у падобных выпадках галоўнае не набліжацца, не спрабаваць дапамагчы самастойна і адразу паведамляць спецыялістам. Ну і да наступнай тэмы нашага выпуску. Адмыслова мы прыхоўвалі яе для вас, для нашай спікеркі, якая сёння будзе ў нас у студыі, бо, можа, тэма не самая гарачая, сама нагода з'явілася яшчэ на выходных, але тым не менш важная. Александр Лукашенко днямі заявіў, што шматпартыйнасць і плюралізм – гэта, цытата, «заходняя брахня», і назваў памылкай адмову ад савецкай нормы пра кіроўную ролю партыі. Ну і гэтыя заявы прагучалі ў інтэрв'ю расійскаму прапагандысцкаму каналу Russia Today і могуць сведчыць пра намер перабудаваць сістэму ўлады ў Беларусі. Лукашенко фактычна ставіць пад сумнеў сам прынцып выбараў як механізм змены ўлады. У якасці альтэрнатывы апелюе да савецкай мадэлі з адной кіроўнаю сілай і мінімумам палітычнай канкурэнцыі. У сучасных беларускіх умовах гэта можа азначаць далейшае ўзмацненне ролі ўсебеларускага народнага сходу, органу, які ўжо цяпер фармуецца зверху і можа прымаць ключавыя рашэнні. На гэтым фоне выбары робяцца хутчэй фармальнасцю, а рэальная ўлада канцэнтруецца ў вузкім коле. Эксперты таксама звяртаюць увагу, пасля 2020 года і масавых пратэстаў улады ўсё менш спрабуюць імітаваць дэмакратычныя працэдуры і ўсё больш адкрыта гавораць пра іншыя мадэлі кіравання. Паліна Прысмакова, доктарка навук, прафесарка Флорыдскага атлантычнага універсітэту, сёння з намі ў студыі. Прывітанне, Паліна. Добрый дзень. Прывітанне. Так, аўтарка кнігі, увага, «Асновы дзяржаўнага кіравання, стварэння навыкаў і інстытутаў». Апісанне кнігі. Першае адзінае выданне на беларускай мове, якое поўнасцю пакрывае асноўныя практыкі кіравання дзяржаўнымі установамі ад тралейбуснага дэпо да Міністэрства замежных справаў. Ну, сёння мы будзем абмяркоўваць в цэлым сістэму дзяржаўнага ўпраўлення ў Беларусі. Нагоду мы ведаем, так, апошнія выказванні Лукашэнкі, і не толькі гэта выказванне, але і дзеянні, якія апошнія 5 год прадпрымаюцца хутчэй у накірунку так, гэтага ад аўтарытарнага да больш таталітарнай сістэмы. Пытанне першае ў мяне для вас. Чаму Лукашенко, в прынцыпе, цяпер загаварыў пра гэтую рэформу сістэмы? Чым яму не падабаецца цяперашні стан рэчаў? Цяперашняя сістэма, которая і так ручная, дзе ён всім кіруе і поле грамадскае і палітычнае цалкам вычышчана. Што не так? Я думаю, што акурат у гэтым, нудна, трошкі трэба штосьці зрабіць новае. 30 год па коле тое самае, тая сістэма, тыя самыя цэглы, тыя самыя метады прыняцця рашэнняў, тыя самыя бюджэты, там ужо ўсё настолькі на аўтамаце, што, а дзе сюрпрыз? Аліна, я все-таки вмешаюся. Можа, все-таки мэта ў іншым, напрыклад, знайсці нейкі варыянцік, як саскачыць, потому что, все вакол сябры-дыктатары соскокваюць, тыя, которые не адразу ў магілу. Назарбаев, да што гаварыць, Орбан нават, і той соскачыў, 16 гадоў пакіраваў, все, соскачыў. Все соскокваюць. Як паціхае. А Лукашенко як? Ён же неаднойчы гаварыў пра тое, што ён бы ўжо, можа, і сышоў. На рыбалку. Але як это сысці? Можа, мэта такая, каб соскачыць без пакарання, захаваць накрадзеныя мільярды, а там ужо гары-гарам. Соскачыць у нас увогуле праблема. Я не ведаю, як вы, я не ведаю ніводнага
народнага чыноўніка, які выйшаў на пенсію. Вось мы ведаем якога вядомага Веснікович. чыноўніка, які Веснікович, Ага. Лідія Ярмошина, ці не адпусцілі ўжо яе. Так? Ну вось, таму саскачыць гэта добрая ідэя, але пытанне ж не саскачыць. Пытанне ўвогуле, што з гэтым усім рабіць. Всіх гэтых інстытутаў, людзей. Ну, трэба, канешне, камплімент даць. У нас вельмі таленавітыя людзі, у нас вельмі добры ўзровень хуткасці, у нас вельмі класная цана якасці дзяржаўных паслугаў. Нідзе, там, напрыклад, за $25 у свеце табе не выдадуць нейкую дзяржаўную даведку цягам тыдня, напрыклад. У нас гэта ўсё адшліфавана і гэтак далей. Але Сістэма працуе добра. сістэма працуе добра, але сістэма з іншага тысячагоддзя. Асабліва палітвязням штампуюць даведкі, забіраючы пашпарты пры гэтым. Ці гэта тое, пра што Лукашенко гаварыў у гэтым інтэрв'ю, што ЗША варта павучыцца ў Беларусі дэмакраты? У ЗША з бюракраты вельмі складана, зразумела, але там іншы памер гэтай бюракраты, там 3 ўзроўні, і там ёсць магчымасць размаўляць, нават у цяперашнім стане, ўсё яшчэ ёсць магчымасць размаўляць. У беларускай сістэме няма ніякага нават мінімальна дазволу людзям паразмаўляць па дзяржаўную сістэму. І гэта унікальна, ну, зразумела, там Літва, Латвія, Польша, тут ужо даўно людзі размаўляюць, можа, заўсёды размаўлялі, але нават Расія і Украіна, там зусім інша, там нармальная сучасная сістэма дзяржаўнага кіравання, а мы вось неяк там застралі у 30-гадовай даўне, і там вось і сядзім. Так, але Лукашенко хоча яе змяняць. Ну, прынамсі, не ведае яшчэ як, ён з гэтай УНС не ведаў як і навошта, але зрабіў, так? Вось ці вы зразумелі, куды ён хоча змяняць, што зменіцца ў беларускай сістэме? У любой сістэме дзяржаўнага кіравання сучаснага змяняецца ўсё толькі знізу, проста няма іншага. То бок нават Расія ў свой час прыняла гэту ідэю, і яна пад гэта змянілася. Тое, як будуюцца бюджэты, як прымаюцца рашэнні. Так, знізу. Это пра мясцовае кіраванне? Не, пра ўсё кіраванне, пра любое кіраванне. Я кажу, пра тралейбуснае дэпо, яно нічым не адрозніваецца ад міністэрства фінансаў. Як выглядае бюджэт? Ну, як бы у нас все вельмі празрачыста, можна зайсці на старонкі шматлікіх дзяржаўных устаноў, нават скачаць бюджэт, але нармальнаму чалавеку, які мінімальна штосьці разбіраецца ў дзяржаўным кіраванні, незразумела, пра што гэты бюджэт, яго немагчыма чытаць. То бок, калі, напрыклад, ёсць нейкая будоўля там у Польшы, за грошы еўразвяза і мясцовае самакіраванне будуецца вакзал. Вісіць таблічка, зразумела, гэтыя пайшлі на бетон, гэтыя грошы на камні, а тут працоўная сіла. Бюджэты беларускія скачуеш, ты не разумееш увогуле, што. Ёсць лічбы, ёсць лінейкі. Але сістэма пры гэтым працуе добра. Так што ў ёй не так? Яна архаічная. Ну, архаічная. У нашай сістэме, напрыклад, калі... Яна архаічная, але от Лукашенко кажа, што акурат у гэтым ёсць правда. Яе унікальнасць, у архаічнасці. У нас, калі самая вялікая складанасць, калі я пісала кніжку, гэта был вакабуляр. У нас няма слоў, на якіх размаўляе ўвесь свет, калі дзяржаўных установах. У нас слоў такіх няма. Я паловак, ураднасць. Мне прыйшлося стварыць слово «ураднасць». Ну, яго такого слова няма. Паўсюль ёсць, у Польшы ёсць, у Расіі ёсць. Бок нам трэба будзе, ну, окей, эта сістэма, але жывучая. 30 год цягне. Яна не жывучая, яна паралельная. О, вот это цікава. Як ввогуле гэтую сістэму можна акрэсліць? Бо, як бы, ну, все-таки не скажаш, што гэта цалкам архаічная рэпліка Савецкага Саюза. Не, гэта і сапраўды не Савецкі Саюз. Лукашэнку атрымалася стварыць штосьці унікальнае? Не, не унікальнае. Яно проста гэта? паралельнае, якое працуе паралельна ад жыцця людзей. Яно проста дарванае. Таму людзі самі займаюцца сваімі праблемамі, самі вырашаюць свае пытанні, і беларусы вельмі добра гэтым пракачаліся на глобальным узроўні. Ну так, і пракачваецца цяпер дзяржаўная беларуская сістэма ў большай этой праз мілітарызацыю, большую ідэалагізацыю, так? Цяпер ужо нават мы сёння давалі навіну, што скаргі так будуць у абмежаванай колькасці разглядацца чыноўнікамі з боку. Мы ведаем, што ўжо і ў тыктоку нават скаргі будуць забараняць, так? То бок сама сістэма ўжо змяняецца цягам 5 год вельмі актыўна, так? Ці ёсць цяпер, на твою думку, патэнцыял, так, і людзі, которые гатовыя былі абслугоўваць гэту новую таталітарную сістэму, умоўна кажучы, БССР 2.0. Ці гэта немагчыма, а не паўстане такой сістэмы ў сённяшніх умовах? Сістэма ёсць, але это сістэма Вэбера, это сістэма 30-х мінулого стагоддзя. І яна працягвае удасканалівацца, працягвае паліравацца, яна падшліфоўвацца законы і так далей. То бок мы працягваем штосьці будаваць, але не сучасна ніякай форме, яна паралельная ад усяго, што... І, адпаведна, выніку, правільна, няма? І выніку ніякага няма. Это проста сістэма, якая гуляецца сама сабой. А ў чым тады сакрэт жывучасці гэтай сістэмы, калі яна архаічная, калі яна адарваная ад жыцця, калі там выніку няма, там... Ад чаго ж яна жыве? Мы ж ведаем, ад чаго яна жыве. Яна жыве вось ад аднаго чалавека.
То бок не будзе чалавека, не будзе гэтай сістэмы. Так вот чалавек і задумваецца, што будзе пасля яго. І ты для таго трэба эту сістэму, быў момант у Беларусі адпусціць знізу, тому што зноў ва ўсіх краінах рашэнні прымаюцца. Добра, колькі метадаў прыняцця рашэння існуе ў Беларусі? Ну, мы посовещались, я решил. Так называется. Телефонный дубинал. Ну, так, два прыняцця рашэння. Вось у маёй кніжцы апісана прынамсі 15. Клас, трэба пачытаць, але разам з гэтым это пытанне будучыні наконт пачытаць. І пытанне будучыні мы сёння задаем пытанне нашым гледачам, якая дзяржаўная сістэма наогул пасуе Беларусі, вось калі так вот глядзець беларусы, народ, гісторыя. Каб яна была сапраўды блізкай для людзей. І вось у нас 4 варыянты. Монархія, прэзідэнцкая рэспубліка, парламенцкая рэспубліка і варыянт галоўны, каб без Лукашэнкі. За які варыянт прагаласавала бы ты? Я думаю, што за апошні, тому што калі без Лукашэнкі, тады людзі разбяруцца. У нас людзі вельмі добра разбіраюцца, пра гэта другая кніжка. Адкуль, вось я не згодны, адкуль у нас беларусы маюць разбірацца ў дэмакратычных, тым больш сістэмах кіравання, калі у нас у беларусаў няма такога досведу? У нас велічэзны досвед. У нас досвед стварэння інстытутаў, прынамсі ад часоў Беларускай Народнай Рэспублікі, якой ўжо больш за 100 гадоў. Але жыцця ў дэмакратыі дзяржаўнага. Вось мы зараз з вами ў дэмакратыі жывем. Што там адбываецца, там іншае пытанне. Але беларусы жывуць у дэмакратыі. У нас сколькі толькі інстытутаў стварылася за апошнія 5 год. У нас ёсць і парламент, і прэзідэнты, у нас ёсць і падатковая, гэта байсол, праўда. У нас все ёсць, у нас медыцынская сістэма. Мы ўсё ўмеем. Пры гэтым тыя ж самыя прадстаўнікі дэмсілаў, якія знаходзяцца за мяжою, ствараюць усе вось гэтыя паралельныя протадзяржаўныя структуры, все ўсё роўна гавораць, што галоўныя змены будуць адбывацца знутры Беларусі, а задача эміграцыі, палітычнай эміграцыі, это хутчэй дапамагаць, адвакатаваць і так далей, то калі ты гаворыш, што ў нас гэта ўсё ёсць за мяжою, а тут Алесь гаворыць, што у людзей у Беларусі то няма такого досведу. Ясна, але людзі, якія за мяжой былі учора ў Беларусі, яны здолелі ў неспрыяльных умовах замежжа, не ў сваёй краіне, без падтрымкі сістэмы стварыць вось гэта. Як нам гэта спалучыць з беларусамі, якія знаходзяцца ў Беларусі? Так я про то кажу, што это беларусы, якія тут цяпер гэта ствараюць, яны былі ў Беларусі. Людзі, якія стваралі БНР, таксама былі ў Беларусі. То бок калі людзі з замежжы здолелі разбудаваць такую сістэму, то будучы ў сваёй краіне, на сваёй тэрыторыі з падтрымкай усяго паветра, правда? Это ўсё элементарна. Пытанне ў беларусаў няма, як гэта арганізаваць. Цэгла добрая. У чым пытанне? Складзена дрэнна. У нас стары беларускі катэдж з белай цэглы, вось з такім дахам. А проста трэба цэглу разабраць і вось пабудаваць то, што цяпер. А цэгла нармальная. І гаспадара, так. Вартаўніка. То бок беларусы... Архітэктара памяняць новага. То бок беларусы гатовыя да дэмакратыі. Абсолютно нормально. Я не часто сустракаю экспертаў, такіх аптымістаў. А тым больш прафесараў. То бок некія дадзеныя да гэтага ёсць. Конечно, не проста дадзеныя. Я ж размаўляю з людзьмі, з дзяржаўнымі установамі. Можа, у нас мала аптымістаў, тому што мала прафесараў сярод. Таксама варыянт. Паліна, між тым, дзейнасць дэмакратычных сіл, калі мы перайшлі да іх ужо, ацэньваюць палярна вельмі. З аднаго боку, сапраўды ствараюцца і дзейнічаюць структуры, которые, раней не было такога нічога ў нас. Сапраўды, вось там коордынацыйная рада, у нас ёсць байсол і так далей. Многае з гэта было створана яшчэ ўнутры Беларусі. З іншага боку, вельмі шмат крытыкі ідзе ў бок гэтых структураў. То не так, гэта не так, а тое недороблена. Як вось з прафесарскай вышыні ацэньваць дзейнасць дэмсілаў, наколькі гэта удала і паспяхова, эфектыўна на сённяшні дзень? Цудоўна, віншую ўсіх. Няма ніякіх да якого пытання, у нас все нормально і просто класна. Я з гэтай тэмы зараз езжу па ўсіх сусветных канферэнцыях, расказваю, я гэта назвала супрацьпрадукцыя. Ёсць тут і кейсы і в Гаваях, такія кейсы ёсць і ў Карэі, але мы не такі не зусім адарваныя, але мы такі экстрэмальна разбудаваныя, я б сказала, у параўнанні з іншымі, так што ўсё нармальна, все это цудоўна, это класна, так павінна быць. І тое, што ёсць інстытуты не да канца адпаліраваны, гэта таксама нармальна, таму што як в айцішцы трэба запускаць прадукт, а пасля яго паліраваць, а не чакаць, пакуль мы распішам вось такую вось закон, і тады яно неяк пойдзе. Гэта нармальна.
Ну вось добра, мне падабаецца такі аптымістычны погляд, так што беларусы саспелі да дэмакратыі, да пабудавання сапраўды... Саспелі, яны заўсёды там былі. Так, окей. Мы гатовыя да дэмакратыі пабудаваць новую, адпавядае, которая будзе нам адпавядаць найлепш сістэма. Але вось гэты фактар Расіі, так, і дамоклаў меч над беларускай незалежнасцю, суверэннасцю, так. Ці вось вот зараз пытанне, ці вось гэтыя мускулы, которые накачалі дэм-сілы за мяжой, так, вось гэтымі усялякімі сваімі праектамі, так, альтэрнатыўнымі прота, там, ці беларускае грамадства, которое так цяпер загнана пад плінтус у Беларусі, але оно гатовае, так, і мае досвед гэты 20-го года, таксама гэтых гарызантальных сувязяў, дэмакратычных сувязяў і так далей. Ці вось гэтыя фактары, яны з'яўляюцца таксама для нас нейкім такім тормазам вось перад Расіяй, перад яе апетытамі, што калі не атрымаецца з Украінай, то хаця бы Беларусь там, окей, это можа быць толькі на 10 год акупацыя ці пратэктарат, ці на 15 год, але страчаны час шкада. Ці вось гэтыя фактары, элементы, которые маем мы, беларускае грамадства, яны ў стане вось гэты тормаз, гэты супрацьвагу эту зрабіць Расіяй. Тут як бы добры і дрэнны момант уплыву Расіі, зноў-такі з пункту гледжання дзяржаўнай адміністрацыі кіравання, Расія і Путін даўно сообразілі, як што адбываецца ў свеце, і всю сваю сістэму памянялі, пракачалі, яны ганялі ўсіх сваіх губернатараў на дадатковыя курсы ў Маскву і вучылі іх па амерыканскіх падручніках з амерыканскімі прафесарамі. Так што як бы ў Расіі ўсё нармальна. Хто бок, калі б беларуская сістэма адміністрацыі дацягнулася б хаця б да расійскай сістэмы адміністрацыі, я не кажу про акупацыю, я просто пакажу пра ўзровень адукацыі сярэднестатыстычнага менеджера, то гэта ўжо будуць добрыя змены у правільны бок. Так, але калі мы будзем калі это ўжо будуць расійскія менеджеры, да, чыноўнікі просто з беларускага края ехаць у Маскву. Пытанне, ці ёсць цікавасць у Расіі развіваць Беларусь, я думаю, не. Ці мы дажывем да таго моманту, калі можна будзе ў Беларусі будаваць вот эту сістэму, разумееце? Вот я пра это. Ці не будзе так, што просто наступныя 15-20 год мы нічога не зможам зрабіць, таму што там будзе просто железны занавес і Расія. Вось гэта інше. Звычайна імперыялістычныя цэнтры не цікавяцца развіваць аўтаномію, правда? Але самі па сабе яны добра развітыя. Яны карыстаюцца сучаснымі інструментамі, яны карыстаюцца сучаснымі падыходамі. У Расіі ў руках все ёсць. У нас няма. У нас вокабуляру няма, у нас слоў няма. Але ў нас ёсць такі цудоўны і грунтоўны аптымізм, за які мы вельмі-вельмі ўдзячныя. Пачасцей нам трэба запрашаць такіх пазітыўных экспертаў і нагоды толькі. А можна я запрашу? Давай. Так, тады ось у сярэдзіне ліпеня запрашаю ў Варшаве на прэзентацыю кнігі, і ў Беластоку, і ў Вільні. Будзе больш інфармацыі. Еўразвязаўскі солт і пабудова супольнасці дапамагае мне правесці гэтыя прэзентацыі. І там ужо можна будзе не проста так паразмаўляць, а вось пасядзець на канкрэтных прыкладах, пагаманіць, як вось у свіннях правільна пакласці люк. Дамовіліся там і пабачымся, а можа нават і раней. За сённяшнюю размову вялікі дзякуе. Паліна Прысмакова, доктарка навук, прафесарка Флорыдскага атлантычнага універсітэту. Дзякуем. Ну і напрыканцы, у нас застаецца мінімум часу, я дадам перад апошнім нашым матэрыялам пра тое, што Паліна адгадала па папулярнасці другі адказ, это галоўнае, каб не Лукашенко, на першым месцы парламенцкая рэспубліка, беларусы наеліся і Лукашэнкі, і вось этой моцнай рукі, як сведчыць, калі вот скласці два самыя папулярныя спадарства. Дзякую вялікі вам за ваши голосы. Ну і цікава, што прэзідэнцкая рэспубліка толькі 6%, так, это дзіўна. Пабачым, што будзе ў рэальнасці. Ну і напрыканцы нагадаем спадарству праваабарончаму цэнтру «Вясна». Сёлета 30 гадоў. Арганізацыя, якая паўстала ў 1996 годзе, ажно як адказ на першыя масавыя рэпрэсіі, за гэтыя дзесяцігоддзі стала для многіх беларусаў сімвалам салідарнасці, дапамогі і абароны чалавечай годнасці. Ну і да юбілею «Вясны» нашай калегі запісалі невялікі, вельмі асабісты ролік пра тое, чым гэтая арганізацыя сталася для кожнага з нас. Кожны раз, калі падаецца, што цёмныя хмары цалкам закрываюць неба над нашаю радзімаю, з'яўляюцца людзі, якія літаральна разводзяць гэтыя хмары сваімі рукамі. І гэтыя людзі вы, шаноўныя калегі, са святам вясноўцы. Вясна – гэта людзі, да якіх я першымі звярнулася, калі затрымалі майго блізкага чалавека. Гэта людзі, якія сваімі справамі, сваёй дзейнасцю паказваюць, наколькі нават у краіне, дзе не да законаў, важныя правы чалавека. Дзякую вам, вясна.
Вясна – гэта перш за ўсё людзі, якія на працягу сваёй 30гадовай працы давялі галоўнае, што свабоду нельга утаптаць у зямлю. А як мы ведаем, свабода – гэта самая галоўная каштоўнасць, якая ёсць у чалавека. Я хачу пажадаць усім вясноўцам, каб мы усе з вамі дажылі да такога ідэальнага грамадства, да сапраўднай дэмакратыі, калі вашая праца праваабаронцаў проста будзе непатрэбная. Вясна для мяне – гэта надзея, што якія б цёмныя драматычныя часы не панавалі, ёсць падтрымка і святло ў канцы тунэля. У нашым выпадку гэта сталае імкненне жыць па-людску і па-еўрапейску. Вясна – сімвал абуджэння, а ў Беларусі яшчэ і сімвал надзеі на справядлівасць у складаны час. Небачная рука дапамогі для людзей, якія апынуліся ў складанай сітуацыі. Спадарства, паважаныя праваабаронцы вясны, віншую вас з 30-годдзем. Дзякуй вам. У падобных кранальных роліках заўсёды застаецца пасля толькі адно пытанне: а чаму мяне не запрасілі? Ну, пра гэта раскажам у наступных нашых выпусках, а мы сёння ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуем вялікі за вашу увагу, лайкі і каментары. З вами быў я, Валер Руселік, і нешматслоўны мой калега Алесь Залеўскі. Дзякуй, Алесь, табе і спадарства, дзякуй вам. Да сустрэчы, добрага вечара. Пакуль.